Спакой у беларускай хаце і дабрабыт, як не кажы, на досвідку зямная маці паставіць рошчыну ў дзяжы. Загадвае матуля з неба ушанаваць і зберагчы у хаце лад з дабром і хлебам, што трэба зранку на пячы. Тут рошчына з духоўным зместам, тут ясных цудаў адкрыццё. Наш хлеб, сябры, не проста цеста, у ім жаночае жыццё. Турботы, клопаты і ласка, усеагульная любоў. Хлеб беларускі – гэта казка. Хто каштаваў, захоча зноў. І кожны разумець павінен, што будзе лета ці зіма, а ў беларускай гаспадыні часіны вольныя няма. Паўсюль жанчына паспявае, бо беларуска, што хацець, яна і песенькі спявае, і можа ў космас паляцець. Надумае яе вялікасць тут зладзіць свята ад душы, гасцей у добры час паклікаць, дык ты хутчэй сюды спяшы. Пашаны будзе колькі трэба, і сэрца шчырага святла, і будзе дастаткова хлеба, і весялосці, і цяпла. Той, хто ў аблоках не лунае, бліжэй да нівы і раі. Жанчына сціплая, зямная, як хлеб надзённы на зямлі.